За каго выйшла замуж унучка Лукашэнкі? Што яе дзед паабяцаў Віктару Бабарыку, а таксама што вядома пра страшных гасцей у Гомелі і як на іх адрэагавалі беларускія ўлады? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Прысуд на сустрэчы з Лукашэнкам і катаванні ў калоніі. Віктар Бабарыка даў вялікае інтэрв'ю парталу «Зеркала», у якім прагаварыў некалькі важных і цікавых рэчаў. Па-першае, ён кажа, што вяртаецца да нейкай актыўнасці, але да якой канкрэтна пакуль не паведамляе, называючы сябе хутчэй менеджерам, чым палітыкам, і проста сядзець на пенсіі былы банкір яўна не збіраецца. Акрамя таго, Бабарыка пракаментаваў сваю наіўнасць перад выбарамі 2020 года. Ён шчыра прызнаецца, што не мог і падумаць, як у выніку ўсё павернецца і на якую жэсць здольны Лукашенка. Цытата. «Гэта была не наіўнасць, і я магу дакладна сказаць, што такога крыважэрнага сцэнарыя ніхто не чакаў. Проста ніколі такога не было». Канец цытаты. Бабарыка не чакаў, што правядзе за кратамі ажно 6 гадоў, але ж колькі ў выніку яму прысудзяць, было агучана яшчэ падчас сустрэчы з Лукашенком задолго до так званого суда. В октябре месяце на невероятно знаменитой встрече в СИЗО КГБ, в октябре месяца 2020 года, мне был озвучен мой срок. То есть было сказано: Бабарыка, тебе сидит лет 14. Собственно, до суда еще было очень далеко, но срок был уже обозначен. У калоніі жа Бабарыка фактычна прайшоў праз катаванні. Яго утрымлівалі ў халодным карцары, дзе ён губляў прытомнасць ад адсутнасці сну, наўмысна падсаджвалі да яго псіхічна хворых вязняў, а калі Бабарыка, якога пастаянна кідалі ў памяшканне камернага тыпу, пацікавіўся, навошта гэта ўсё, то ён атрымаў шчыры і цынічны адказ. Я говорил, нельзя человеку там 5 раз подряд присуживать ПКТ такому злостному нарушителю. Дайте мне какую-нибудь тюремную статью и отправьте меня в тюрьму. Ну, раз я такой вот хулиган, нехороший там и злостно нарушаю порядок и не подчиняюсь там администрации, это логично. Но мне сказали: нет, в тюрьме вам будет лучше. Унучка Лукашэнкі знайшла сабе мужа ў Маскве. Як даведаліся журналісты выдання «Бюро», Анастасія, дачка Дмітрая Лукашэнкі і Ганны Сялук, выйшла замуж. Абранніка яна сустрэла падчас вучобы ў Маскоўскім дзяржаўным універсітэце. Ім стаў 22гадовы Дмітрый Елісееў з расійскага Орска. Пасля школы юнак паступіў на юрыдычны факультэт МДУ на кафедру прадпрымальніцкага права. Тады ж у 2021 у прэстыжны універсітэт поступила і Анастасія Лукашенка. Вясной 24 года свае стасункі пара ўжо не хавала. У канцы красавіка 24-го Анастасія Лукашенка арганізавала паездку ў Мінск для калег па добраахвотнай студэнцкай дружыне юрфака МДУ. У складзе дэлегацыі тады апынуўся і Елісееў. Вось, напрыклад, унучка Лукашэнкі і яе каханы трымаюцца за рукі ў палацы Незалежнасці. Вось яны пазіруюць разам падчас агляднай прагулкі па Мінску. А тут парачка абдымаецца нават падчас экскурсіі ў цэху завода «Камунарка». Нашыя калегі з бюро мяркуюць, што ўлетку 25-го года унучка Лукашэнкі і Дмітрый Елісееў зарэгістравалі шлюб, бо Анастасія Лукашенка ўжо фігуруе ў пабліках універсітэта як Анастасія Елісеева. Ну і акрамя таго, дзяўчына змяніла прозвішча на сваёй старонцы ВКонтакце, а таксама на яе руцэ заўважылі заручальны пярсцёнак. Чым цяпер займаецца новы сваяк Лукашэнкі, невядома, аднак у расійскай падатковай ён зарэгістраваны як самазаняты. Страшныя госці сёння раніцай завіталі ў Гомель. Мясцовыя жыхары на свае вочы пабачылі, як над горадам кружляе беспілотнік, візуальна і па гуку падобны на расійскі шахет. Мяркуючы па траекторыі палёту, беспілотнік праляцеў над гомельскім чыгуначным вузлом і вакзалам, а пасля накіраваўся на поўдзень, у бок мяжы з Украінай. Прычым некаторыя мясцовыя жыхары сцвярджалі, што дронаў было ажно некалькі. У выніку ў паветра нават паднялі вайсковы верталёт, але збіваць беспілотнік над горадам усё ж не наважыліся. Адметна, што гэта ўжо не першы такі залёт, і рэакцыя беларускіх уладаў на такія выпадкі працягвае здзіўляць. Афіцыйна пра небяспеку ў небе гамельчукам ніхто нічога не сказаў, і больш за тое дайшло нават да сумнай камедыі, бо менавіта 26 лютага ў Гомелі была запланаваная штомесячная праверка сістэмы апавяшчэння з уключэннем электрасірэнаў. Але ў момант рэальнай пагрозы, то бок пралёту над горадам беспілотніка, сірэны
сірэны проста маўчалі. На гэтае здарэнне адрэагаваў толькі неафіцыйны тэлеграм-канал ідэолагаў гомельскага аблвыканкама, у якім без усякіх згадак пра дрон з'явілася папярэджанне аб мерах бяспекі пры выяўленні беспілотніка, а таксама пагрозы беларусам. Людзей адразу же прыстрашылі крымінальным пераследам і пазбаўленнем волі на некалькі гадоў за любую здымку і публікацыю фота ці відэа. На гэты раз пранесла. Можа, пранясе і ў наступны, але ж калі аднойчы удача ўжо не спрацуе, то ўсё скончыцца вялікай бядой, бо такі дрон-шахет, ці як яго называюць у Расіі герань, смяротна небяспечны. Баявая частка такіх апаратаў можа ўтрымліваць да 50 кілаграмаў выбухоўкі. На адрас Лукашэнкі і яго паплечнікаў прагучала сур'ёзнае абвінавачанне. Як піша выданне «Тэлеграф», у Беларусі пабудавалі падземныя тунэлі для нелегальнай перапраўкі замежнікаў у Еўропу. За мінулы год на беларуска-польскай мяжы былі выяўленыя 4 такія падземныя тунэлі, праз якія масава пераходзілі мігранты. Пра гэта брытанскай газеце паведамілі ў памежнай службе Польшчы. Адзін з найбуйнейшых тунэляў, выяўлены ў сярэдзіне снежня, знаходзіўся недалёка ад вёскі Нарэўка на ўсходзе Польшчы. Яго працягласць складала 60 метраў, а вышыня 150 сантыметраў. Агулам жа ім скарысталіся 180 чалавек, у асноўным выхадцы з Афганістана і Пакістана. Большасць з іх, а гэта 130 чалавек, былі арыштаваныя пасля выхаду з тунэля на польскім баку мяжы. Польскія ўлады таксама заяўляюць, што да праектавання падземных тунэляў у Беларусі прыцягнулі людзей з Блізкага ўсходу, якія валодаюць высокім узроўнем кваліфікацыі. Ваенныя эксперты, апытаныя выданнем, мяркуюць, што да будаўніцтва тунэляў маглі быць датычныя нават выхадцы з тэрарыстаў Хамас, Хізбалы альбо ісламскай дзяржавы. Тым часам мігранты, якія прыехалі ў Беларусь працаваць, пачынаюць разумець, куды патрапілі. Цяпер у тыктоку з'явілася відэа нейкага афрыканскага хлопца, які працуе на беларускай ферме. У ім аўтар скардзіцца на цяжкую працу і малыя грошы. Ён кажа, што зарабляе $400 і пасля аплаты жылля і ўсяго іншага на жыццё яму застаецца вельмі няшмат. Хлопец нават адкрыта адгаворвае усіх ахвотных ехаць на працу ў Беларусь. Маўляў, нават і не думаеце пра працоўную візу сюды. Калі вы не студэнт, то нармальнай працы проста няма. Гэтае відэа ўжо заўважылі ў сацыяльных сетках, і яно набрала амаль 200 000 праглядаў. Так што да візіту міліцыі, прымусовага пакаяльнага роліка і дэпартацыі падобна засталося няшмат. Улады знайшлі вінаватага ў гучнай праблеме. Ад пачатку года ў працы грамадскага транспарту ў Мінску было зафіксавана ажно некалькі збояў. У выніку рух тралейбусаў раз за разам спыняўся на многіх сталічных маршрутах, што вельмі абурала гараджан. У выніку сваю пасаду згубіў дырэктар Мінсктранса. Але, як звычайна, ўсё зрабілі цішком. 59-гадовы Олег Дзюбенка быў звольнены з пасады дырэктара без розгаласу, але ўжо нават выдалілі яго асабістую старонку з сайта прадпрыемства. Маштабная хакерская атака адбылася на беларускае прадпрыемства, якое працуе на акупантаў. Кіберпартызаны паведамілі, што ўзламалі камп'ютарную сетку гродзенскага прадпрыемства «Хімвалакно», а гэта найбуйнейшы пастаўшчык нейлонавых нітак, з якіх вырабляецца абшыўка касак і бронекамізэлек для расійскай арміі. У выніку атакі былі знішчаныя серверы, віртуальныя машыны і рабочыя станцыі, агулам каля 1000 машын у карпаратыўнай сетцы прадпрыемства. Кіберпартызаны заяўляюць, што праз іх атаку была парушаная праца офісаў, бухгалтэрыі, маркетынгу, адгрузкі і шмат чаго яшчэ. Маўляў, на аднаўленне спатрэбяцца тыдні, а частка даных была страчаная незваротна. Паведамляецца, што атаку пачалі ў дзень гадавіны паўнамаштабнага ўварвання ва ўкраіну, то бок 24 лютага. Дзікуха адбылася ў Клецкім раёне Міншчыны. Апошнім часам улады і сілавікі, нават асабіста Лукашенка, б'юць трывогу наконт падзяжу жывёлы. З гэтай нагоды па ўсёй Беларусі прайшлі праверкі, і часам іх вынікі сапраўды жудасныя. Так, у Клецкім раёне пракуратура ўбачыла, што ў шэрагу сельскагаспадарчых арганізацый не выконваліся правілы пахавання і знішчэння трупаў жывёлаў і прадуктаў жывёльнага паходжання. У адным з выпадкаў мёртвую жывёлу і яе парэшткі хавалі не на спецыяльна прызначаным могільніку, а на прылеглай тэрыторыі, якая нават не была агароджаная. Праз гэта доступ да туш, якія раскладаліся, маглі мець як староннія людзі, так і бадзяжныя ды дзікія жывёлы.
Частку трупаў увогуле не закапвалі. Яны захоўваліся ў прычэпе проста на тэрыторыі малочна-таварнага комплексу. Паводле пракуратуры загінулыя жывёлы своечасова не вывозіліся з фермаў, а неабходныя умовы для іх збору і утылізацыі не былі створаныя. Таксама былі выяўленыя факты ўнясення недакладных звестак у дакументацыю. У журналы рэгістрацыі прыплоду і ацёлаў уносіліся фальшывыя даты, у тым ліку адносна мёртванароджаных цялят. У іншай гаспадарцы могільнік не быў належным чынам абсталяваны. Там адсутнічалі агароджа, накрыўка замкамі ды навес. Рэшткі туш проста складываліся ў яміне і часткова засыпаліся снегам. Новая прыдумка беларускіх уладаў і сілавікоў. Цяпер беларусам, якія сядзяць на хатняй хіміі па палітычных артыкулах, прапануюць перайсці на папраўчыя работы і такім чынам атрымаць палёгку. Абмежаванні на перасоўванне тады здымаюцца, праверкі спыняюцца, але ж трэба аддаваць дзяржаве 25% свайго заробку. Нам вядома як мінімум пра 5 падобных выпадкаў, але ж выглядае, што з'ява нашмат шырэйшая. І тут варта удакладніць адзін важны момант. Насуперак стэрэатыпнаму ўспрыманню папраўчыя работы гэта не адпрацоўка нейкіх дадатковых гадзін дворнікам ці на сарціроўцы смецця. Сістэма працуе інакш. Чалавек на папраўчых работах працуе там, дзе і працаваў, але ж дзяржава забірае ў яго ад 10 і да 25% яго заробку. Ва ўсіх выпадках, пра якія вядома нашай ніве, хатніх хімікаў папярэджвалі, што ў іх будуць забіраць па поўнай, то бок тыя максімальна магчымыя 25% заробку. Рашэнне аб пераводзе на папраўчыя работы прымае суд. Калі адпаведнае хадайніцтва складае міліцыя, то праблем з прыняццем рашэння няма. Яно падмахваецца амаль аўтаматычна. Для людзей, асуджаных па іншых артыкулах, напрыклад, за аліменты ці за крадзеж, гэта звыклая практыка, але ж для палітычных гэты механізм раней не прымяняўся. У беларускіх крамах з'явілася марожанае са смакам дранікаў. Назва гэтага дэсерта гучыць як бульбяны дранік з водарам ванілі. Марожанае мае саланаваты прысмак з ноткамі цыбулі і скварак, што сапраўды нагадвае традыцыйны дранік. Сам пламбір салодкі і сметанковы, а бульбяны і дранікавы водар найперш адчуваецца ў вафельнай частцы. Каштуе такое эксперыментальнае марозіва 2 рублі і 20 копеек. Гомельскага шасцікласніка паставілі на ўлік у міліцыю, бо ён еў семкі ў школе. Яго бацька гэтым абурыўся і пайшоў у суд. Па версіі школы, лупінне хлопчык выплёўваў проста на падлогу і не звяртаў увагі на заўвагі гардыробшчыцы. Адміністрацыя навучальнай установы пайшла на прынцып, звярнуўшыся ў камісію па справах непаўналетніх. Дзеянні малога прызналі дробным хуліганствам і падлетка паставілі на афіцыйны ўлік. Але ж яго бацька не пагадзіўся з такім рашэннем і пайшоў у суд. Там жа прыйшлі да высновы, што семкі гэта прадукт харчавання, і ў школе іх есці можна толькі ў сталовай. У гардыробе, дзе гэта рабіў вучань, харчавацца семкамі забаронена, аднак парушэнне правілаў унутранага распарадку школы гэта ўсё ж дысцыплінарная правіна, а не хуліганства. У выніку суд прызнаў рашэнне аб пастаноўцы малога на ўлік незаконным і абавязаў камісію яго адмяніць. Больш за тое, адміністрацыю раёна абавязалі выплаціць бацьку дзіцяці судовыя выдаткі. Прынцыповая пазіцыя мужчыны абышлася бюджэту ў 1832 рублі. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.